Пятрусь Броўка. Каб не стаць. Каб не стаць, калі сасною на гары высокай і зялёнай галавою закранаць аблокі, падлічаць на небе зоры, гаманіць з вятрамі, аглядаць кругом прасторы, што шумяць жытамі. Каб не стаць, калі крыніцай на зялёным доле, як ніхто вады напіцца не мінаў ніколі, каб прыходзілі, гадалі да мяне багата, што ў люстэрка паглядалі слаўныя дзяўчаты. Стаць бы мне зялёнай пожняй, дзе б збіралі краскі. Калі ж гэтага не можна, згодзен, калі ласка, хоць трысцём ці асакою, хоць былінкай стацца, толькі б з роднаю зямлёю век не разлучацца. Гарбуз. Байка. Алесь Звонак. Здараецца ж такое на гародзе. Пад сонцам вырас велікан гарбуз. Прыгожы, круглы, важкі, дзіва й годзе. Нібыта не гарбуз, а важны туз. Глядзеў звысоку ён пры ўсім народзе на землякоў, нібы на чарвякоў. Вы драпяза, ды пры такой пародзе вас не адрозніць нават ад гуркоў. Так выхваляўся ён, так надзімаўся, чуваць было ажно за 3 вярсты. Ну вось бяда, нябога не ўтрымаўся і лопнуў, нібы выстрал халасты. Мараль санета: калі ты зазнаўся, ты сам як той гарбуз, нутром пусты.